Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. Я Олеся Ушакова. В ефірі новини «Час місцевий» сьогодні у випуску. Выборы 2019 кандидат у депутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь атрымалі магчымасць выступіць на телеканале «Беларусь-3» і на СТВ. Агульныя справы на агульную карысць, месячнік па добраўпарадкаванні тэрыторыі, азеляненні і навядзенні парадкаў на зямлі прадоўжыцца ў краіне до 1 лістапада. Культавы сталічны спектакль арт-тэатра імя Янкі Купала можна пабачыць на маладзечынскай сцэне. Выборы 2019 кандидат у депутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь па Брэскай, Віцебскай, Гомельскай, Гродзенскай, Магілёўскай абласцях і па горадзе Мінску атрымалі магчымасць выступіць на телеканале «Беларусь-3», а па Мінскай вобласці на СТВ. Выступы пройдуць у працоўныя дні до 6 лістапада. Працягласць кожнага абмежаваная 5 хвілінамі. Эфірны час для кандыдатаў па Мінску выдзеліць радыё Мінск, па Мінскай вобласці «Мінская хваля». Выбары ў Палату прадстаўнікоў прызначаны на 17 лістапада, у Савет Рэспублікі на 7 лістапада. Агульныя справы на агульную карысць, месячнік па добраўпарадкаванні тэрыторыі, азеляненні і навядзенні парадку на зямлі прадоўжыцца ў краіне до 1 лістапада. У Малдзечынскім раёне ў традыцыйных восеньскіх суботніках прымаюць удзел прадстаўнікі працоўных калектываў, навучэнцы і жыхары горада. У Маркаўскім сельскім савеце да жыхароў вёсак далучыліся інспекцыя прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя, а таксама дарожная служба нумар 195. Сёння вёска Верхняе Талуі вядомая не толькі ў раёне, але і па ўсёй краіне. Тут знаходзіцца помнік прыроды рэспубліканскага значэння Вяз-Патрыярх. Па розных звестках узрост дрэва ад 300 до 700 гадоў. Дыяметр роўны 7 метрам. Падобных раслін у краіне няма. Маладзечынская інспекцыя прыродных рэсурсаў і навакольнага асяроддзя ўзяла шэства над вёскай Верхняе Талуі ў рамках ініцыятывы «Уладкуем малую радзіму». Навели порядок возле самого объекта, огородили его. В прошлом году по инициативе прессы почистили водоем. Был организован фонд, которым руководит местный житель. Были собраны деньги, за которые была произведена очистка водоема, высажены деревья. Здесь осталось немножко окультурить, так подчистить, так и здесь будет высажен ряд деревьев вяз. Мясцовы жыхар Іван Дурэйка, не шкадуючы сіл і часу, даглядае за вязам. Дзякуючы асабіста яго намаганням на дрэва звярнулі ўвагу навукоўцы і супрацоўнікі аховы прыроды. Сажалка была ачышчана ад ілу, каб корні атрымоўвалі дастаткова вільгаці. Сёння гэта месца наведваюць цікаўныя турысты. Дакрануцца да гісторыі жадаюць многія. Это место, это дерево должно существовать, должны, как говорится, люди знать. Во-первых, вы посмотрите, когда едете сюда, какая природа красивая. Верно ведь? То же самое, что в Швейцарии. Это гора, возвышенность эти, лес вокруг тут. Конечно, место здесь хорошее, я считаю. Здесь с детьми приезжают. Даже в прошлом году был американец здесь. Он в интернете нашел информацию про этот вяз, взял в Минске на прокат машину, сюда приехал. Я с ним разговаривал. Дарога да вяза праспалі і ўзгоркі, а таму ўзімку тут часта бываюць снежныя заносы. Каля 500 ялінак з адзелам на будучыню былі высаджаны ўздоўж дарогі. Мэта не толькі дэкаратыўныя елкі выконваюць і практычную функцыю – абарону ад неспрыяльных умоў надвор'я. Данный участок дороги, это автодорога, марка подъезд деревни Верхней Талуи, является очень снегозаносимым. И для этого высаживаются снегозащитные лесонасаждения, которые работают в зимний период, предотвращая заносимость дороги до проезжей части от снега. То есть пассивная защита от снежных заносов. Дарожная служба даўно змагаецца такім спосабам са снежнымі заносамі. У гэтым годзе дрэвы пасадзілі на перасечанай мясцовасці і высокіх участках дарог Лебедзева-Крэва, Маладзечна-Палачаны і Маладзечна-Хажова-Ярмакі. Праз 5-6 год густыя яловыя лапы стануць надзейнай абаронай ад намётаў снегу. Падчас месячніка кіраўніцтва Маркаўскага сельскага выканаўчага камітэта плануе рэалізаваць і іншыя работы. Также в рамках месячника планируем мы на территории 3 кладбища, планируем навести порядок на кладбищах, вывести весь мусор. Какую-то еще, может, остатки сорной растительности плохой тоже собираемся покосить. Вывести мусор, посадить деревья. Работы, в принципе, хватает. Ну и, конечно, и с людьми, работа с людьми, чтобы тоже наводили порядки в преддверии и большого праздника Деды, 2 ноября. То есть за 2 субботника этих мы собираемся навести порядок.
Варта адзначыць, што месячнік па добраўпарадкаванні тэрыторыі, зеляненні і навядзенні парадку на зямлі прадоўжыцца да 1 лістапада. Далучыцца да работ на агульную карысць можа кожны жадаючы. Алесь Ушакова, Александр Еўскі, МКТБ. Под покровом Божией Маці 14 кастрычніка ў Малодзечынскім раддоме з'явілася на свет 8 немаўлят. Па традыцыі мамы іх дзетак віншавалі прадстаўнікі райвыканкама, грамадскіх арганізацый і медустановы. Немагчыма паспрачацца з тым, што Дзень маці свята вечнасці. З пакалення ў пакаленне для кожнага чалавека мама – самы галоўны чалавек у жыцці. Тэму працягне наш карэспандэнт. Шчаслівы бацька з нагоды нараджэння сыночка замацаваў гірлянду шароў пад вокнамі палаты раддома, дзе знаходзіцца мама з немаўлём. Але шчырыя і добрыя знакі ўвагі ў самых розных іх праяўленнях атрымліваюць ад родных усе жанчыны, а тыя, чые дзеці з'явіліся на свет 14 кастрычніка, па традыцыі яшчэ і падарункі з нагоды пакрова Багародзіцы і Дня маці ў Беларусі. Гэта свята адзначаюць параўнальна нядаўна, з 1996 года у адпаведнасці з указам прэзідэнта нашей краины. Для каждой женщины вообще самое прекрасное – это материнство, потому что женщина меняется, когда становится мамой. Поэтому вам всем хочется пожелать самим здоровья, вашим деткам здоровья, чтобы вы гордились ими. Для вас они будут самыми лучшими, самыми красивыми. И пускай они будут самые счастливые и здоровые всегда. Но любая женщина, какой бы пост она ни занимала, все равно она в глубине души осознает и понимает, что самое главное в жизни – это семья, это дети, это то, что ее ждет дома. Між іншым, як адзначыла Людмила Кананович, свята Дня маці ў свой час ініцыявалі прадстаўніцы Беларускага саюза жанчын. Людмила Миколаевна з'яўляецца актывістам первічнай арганізацыі гэтага грамадскага аб'яднання ў парламенце нашай краіны. І пік урачыстасці – уручэнне мамам першых дакументаў немаўлят, пасведчанняў аб нараджэнні, кветкі, камплекты ад мясцовай швейнай фірмы «Юнона», іншыя падарункі ад гасцей, цёплыя словы віншаванняў стварылі сапраўды святочны настрой усім. Быть мамой – это ни с чем не параўнальное счастье. И мы надеемся, что наш малыш будет здоровенький, счастливенький, что мы дадим ему настолько максимальной возможности, насколько мы можем дать. Он будет развиваться во всех сферах этой жизни и будет настоящим, хорошим, послушным сыном, будущим мужем, отцом и хорошим воспитанным гражданином нашей республики. У меня первая девочка, второй мальчик, поэтому это вдвойне такая радость долгожданная. Ну, врачей, конечно, хочется всех поблагодарить, потому что все относятся очень приятно, очень с пониманием, с доброжеланием, всегда помогут. 5 хлопчыкаў і 3 дзяўчынкі будуць цяпер адзначаць 14 кастрычніка двайныя святы і пакроў Багародзіцы і ўласныя дні нараджэнняў. Між іншым, у 5 бацькоў гэта другія дзеці ў сем'ях. Зразумела, што клопатаў прыбаўляецца, але яны з разраду прыемных. Усіх немаўлят з нецярпеннем чакалі дома, а медыкі ў сваю чаргу запрашалі мамаў наведаць іх установу яшчэ па разу другім. Бо ў сённяшняй дэмаграфічнай сітуацыі слова «мама» – гэта ўжо не толькі першае ў асабістым лёсе кожнага з нас. Шчаслівае мацярынства – прыярытэт нацыянальны. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Завод по вытворчасці самагона ліквідавалі ў Малодзечынскім раёне. У 27-гадовага мужчыны выявілі амаль 13 тонн алкагольнай прадукцыі сумнеўнай якасці. Самагонная вытворчасць завадскім размахам была наладжана ў вёсцы Забалоце, што знаходзіцца ў 5 кіламетрах ад горада. Цех по вытворчасці высокаградуснага напою ўладальнік абсталяваў у гаражы. На 20 квадратах у схаваным памяшканні была цалкам функцыянальная вытворчасць. У 9 палімерных ёмістасцях знаходзілася брага. Адпрацаваны прадукт зліваўся ў забетанаваныя ў зямлі калодцы, што размяшчаліся на падворку. Паводле папярэдніх ацэнак наладжаная схема дазваляла атрымліваць каля 700 літраў гатовага напою за адну гонку. За парушэнне антыалкагольнага заканадаўства мужчына ўжо трапляў у поле зроку праваахоўных органаў. Як патлумачыў вясковец, уся прадукцыя прызначалася выключна для сябе, аднак аб'ёмы такіх асабістых патрэб празмерна вялікія. Дарагі апарат для вырабу спіртнога быў дэмантаваны і канфіскаваны. 12 789 літраў самагоннай брагі таксама канфіскаваны і знішчаны. Падпольнаму бізнесмену пагражае чарговы штраф, паведаміла афіцыйны прадстаўнік Малодзечынскага РАУС.
Культавы сталічны спектакль, так кажуць крытыкі пра пастаноўку пад назвай «Арт» тэатра імя Янкі Купалы. 22 кастрычніка спектакль можна будзе пабачыць і на маладзечынскай сцэне. Гэта гісторыя пра мужчын, напісаная жанчынай, інтэлектуальная камедыя вядомага драматурга францужанкі Ясміны Рэза. Спектакль «Арт» пра 3 40гадовых сяброў, якія перажываюць крызіс сярэдняга ўзросту, здольны разбурыць даўнюю дружбу. Праз камізм сітуацыі паступова прыходзіць разуменне складанасці мастацтва чалавечых адносін, поўна непаразуменняў і жорсткасці. П'еса была перакладзена на 35 моў и поставлена у многих театрах свету. Дорогие молодечницы и гости города Молодечно, мы, артисты театра Янки Купалы, приглашаем вас на свой спектакль, который состоится 22 октября в Дворце культуры города Молодечно. Спектакль называется «Арт». Я думаю, что вы найдете время и желание прийти к нам на этот спектакль, потому что вы получите неописуемый восторг и радость от игры актеров. Запрашаю всех молодеченцев на спектакль «Арт». Это спектакль про сяброўства, про мастацтва, про спрэчкі, про то, как мы становимся дорослыми и нешта губляем, а может знаходзім нешта. Спектакль, у якім ёсць шмат пытанняў, на якія, спадзяюся, вы знойдете для себя свои особистые отказы. Друзья, приходите на спектакль «Арт». Классная история про 3 друзей, много юмора, много известных моментов будут понятны вам, с которыми вы встречаетесь в жизни. И мне кажется, эта история не оставит вас равнодушными, и вы получите удовольствие. На гэтым выпуск завершаны. Добрых навін и до сустрэчы.